Генрых Далідовіч, Губаты, раздзел 2. Ляснік, прыйшоўшы дамой не вуліцай, а сценкай, праз загадзя адчыненыя жонкай дзверы, унёс ласяня ў хату, за парогам якой стаяла вялікая печ, дзе шугала полымя і кіпела вада ў гаршках. Тут стаяў зусім незнаёмы для ласяняці дух, якім яшчэ там у прылеску пахнуў гэты чалавек. Ласяня апусцілі і палажылі ў кут на цвёрдую падлогу. А сам ножчык разагнуўся і памахаў, мусіць, здранцвелымі рукамі. «Дзе ты яго ўзяў?» – спытала невысокая, поўненькая гаспадыня. «Такое ж яшчэ малюсенечкае». «Падабраў у каралёвым бары», – адказаў муж, высокі, плячысты, сярэдніх гадоў мужчына. «Ваўке зад парвалі, а матку, відаць, уходалі. Каб яшчэ з гадзіну якую, то і яму капцы былі б, крывёю сышло. Трэба спіртам абмыць рану, ды пад белам прыкласці. Схадзі ты, Маня, нарві». «Божа ж ты мой, Божа!» – пабедавала гаспадыня, збіраючыся выходзіць на двор. «Гэтакае маленечкае, колькі яшчэ там пажыло, а ўжо такі боль. Хай яе з такой доляй. Хоць дзікі звер, але як шкода». Жанчына, пакульгваючы, падалася з хаты, а мужчына падышоў да ляжанкі печы, палэпаў па ёй, намацаў белую анучу, страсянуў яе, што пасыпаўся пыл, пагамтаў у руках, падышоў да вузкай высакаватай шафкі, адцягнуў верхняе шкло і дастаў бутэлечку, у якой напалавіну было празрыстай вадкасці. Адкаркаваўшы зубамі бутэльку, ён пачаў ліць з яе на анучку, якая ў вачавіткі памакрэла. З яе ўпалі долу кроплі, запахлі незнаёмым хмелем, намнога мацнейшым, чым пахне пасля дажджовы лісцвяны лес. Паставіўшы на месца бутэльку, мужчына падышоў да яго ласяняці, нагнуўся і прыклаў халодную анучку да раны, ад чаго яго сцягно, здаецца, апалілі агнём. Яно ціка замукала, спрабавала ўскочыць, але ляснік паклаў другую дужую руку на спіну і прытрымаў, супакойваючы. «Ну, пацярпі, маё цялятка, папячэ яшчэ трохі і сціхне». І вадзіў ды вадзіў, выціраючы латкаю па ране і вакол яе, раз за разам перакручваючы анучку, хаваючы ў сярэдзіну камячка крывяныя плямы. Выціраў, трымаў спіну і сам ад нечага крывіўся, робячы зусім маленечкія вочкі. Ласяня моцна заплюшчыла вочы і зайшлося ад болю, ад якога закалола ў скроні. Думала, што вось ужо напраўду наступіў канец. Але пасля і нават нечакана боль пачаў паціху слабець, пакідаючы толькі пра сябе напамінак, шчымлівы зуд. І здалося, што параненая нага, якая торгала, палягчэла, стала лёгкая. Мужчына гладзіў яе па галаве, шыі, і яно сцішылася, ткнулася галавою да цвёрдага долу, стомлена, але з палёгкаю заплюшчыла вочы, адчуваючы, што будзе жыць, што небяспека праходзіць, прападае, а замест яе прыплывае спакой ды суцяшэнне, што стала менш балець, а пасля раптам захацелася есці. Сёння маці не паспела яго пакарміць з-за ваўкоў, збегла недзе з поўным вымем. Ад успаміну пра цёплае салодкае малако у ласяняці сабралася ў роце сліна, і тая, якую не паспела пракаўтнуць, пацякла на ніжнюю губу. «Ці не естачкі ты хочаш?»
лагодна запытаў ляснік. Зараз знойдзем табе малачка, напоім, каб падужэў. І адышоў да белай шафкі. Адчыніў дзверцы, узяў з палічкі збанок, трымаючы яго вялізнай рукою за горлачка, пакруціўся нешта шукаючы, пасля ўзяў міску, наліў у яе малака і паднёс, даў ласяняці. Яно пачула знаёмы малочны пах, хоць ён быў не зусім такі, як у мамы ласіхі, а адразу ткнуўся ў міску, ды так няўдала, што свежае, відаць, яшчэ нядаўна надоенае малако залілося ў ноздры, адчаго прыйшлося некалькі разоў фыркнуць і апырскаць чалавека ды падлогу. «Ды ты не ўмееш яшчэ піць з місы. Ты яшчэ, брат, зусім не геглы», — усё так жа лагодна сказаў ляснік, устаў і зноў падаўся да шафкі. Узяў там бутэльку і, нагінаючы, льючы на стол, пачаў пераліваць у яе з міскі малако. Ласяня, шкадуючы, што так хутка прапаў ласунак, аблізала языком губы, бараду, адчуўшы, што і гэтае малако смачнае. З радасцю праглынула ўсё, што трапіла ў рот, яшчэ больш распаляючы голад. Ляснік хутка вярнуўся, несучы ў руках бутэльку з чырвонаю соскаю, даў яе халодную, мяккую, і ласяня, скрывіўшыся ад непрыемнага гумавага паху, пацягнула і адчула, што малако палілося ў рот тонкім струменчыкам. Ад радасці яно ледзь не захлынулася, памкнулася ўсхапіцца, але яго працяў боль у назе, і прыйшлося аціхнуць, перачакаць, калі стане лягчэй. Тады ўжо смактаць далей, выцягваючы шыю і стараючыся не выпусціць слізкай соскі. І ўжо смокчучы, яно бачыла, як з другой адгароджанай палавіны хаты, адчыніўшы дзверы, зайшло двое заспаных босых дзяцей. Худаваты, але высокі хлопчык гадоў 7 і поўненькая ў доўгай белай кашульцы дзяўчынка гадоў 5. Спачатку, тручы ручкамі вочы, яны з дзівам пазіралі на бацьку і на яго, а пасля ажывіліся, пайшлі сюды хутка-хутка, і ў іх адразу прапаў сон, шырока адплюшчыліся вочы і паадкрываліся роцікі. «Гэта другое цялятка?» — запытала мякенькім, далікатным голасам дзяўчынка. «Дзе ты яго ўзяў?» Бацька нічога не адказваў, пасміхаўся. «Гэта не цялятка», — сказаў хлопчык, пакручваючы на голым вострым плечуку шлейку ад майкі. «Гэта маленькі лось, так, татусь?» «Так, дзеці», — сказаў ляснік, «і цяпер ён будзе жыць у нас, пакуль не вылечым яго». «Лёсь, лёсь!» Прысеўшы каля ласяняці і гладзячы яго маленькаю ручкаю па спіне, гаварыла дзяўчынка. А пасля зайшла з другога боку і пацягнулася да бутэлькі. «Дай я, татусь!» І як той згадзіўся, узяла бутэльку і трымала яе абедзвюма ручкамі. Ласяня, з цікавасцю пазіраючы на маленькіх дзяцей, высмактала ўсё малако, нават доўга патрымала пустую соску, адчаго тая засвістала, а пасля зліпалася. Як забралі яе з рота, яно падсмокала з языком, адчула, што зусім змарылася, што самі пачалі ліпнуцца вочы. Ноччу, пасля таго, як яго рану прыклалі пад белам, зноў напаілі, і яно спала, прытрызнілася, што паблізу блукае маці, ціхенька падклікае яго, самотна мычыць. Яно прахапілася, прыслухалася.
мыканне прапала. Толькі, здаецца, дзьмухнуў, адбіўся ад сцяны вецер. Як пачынала засынаць, зноў пачулася жалобнае мыканне. Ласяня напялася, абаперлася на пярэднія калені, каб стаць на заднія ногі, а пасля падняць ужо адну і другую пярэднія, але задняя не ўперлася, як у лесе аб зямлю, а паехала, зарыпела капытом па падлозе. На нагу аб'ехала з плячэй старая фуфайка, і яно заблыталася ў ёй і ў падасланай, але збітай дзяружцы. «Ужо хвост падняло, га?» Пачуўшы яго грукат, азваўся гаспадар, які ў майцы і трусах прыйшоў сюды са спальні і ўключыў святло, асляпіўшы зусім ласяня. «Ужо і сіла ест, га? Гэта добра. Але каб не нарабіла ты нам бяды, я адгараджу цябе». І ён, прыпаднімаючы, прывалок перад сабою і паставіў наўскасяк высакаваты столік. «А заўтра, маё даражэнькае, я цябе ў дрывотню затарабаню. Там табе будзе воля». Пастаяў крыху, упёршыся грудзінай на столік, пагладзіў па спіне і, выключыўшы святло, пашлепаў назад у спальню.